Вітанки, меня зовут Катерина, это канал Кот-Кот, и мы с вами протягиваем гулять у Судадея. На усілякі випадок вибачаюся. Ну, не на усілякі, я повинна вибачитися. Так, трошки... Здоров'я моє трошки мене підводить, тому пригоди Вічика у нас з вами не по четвергам, а ось будуть сьогодні у п'ятницю. Так вийшло. Вибачайте, коли ласка. Трошки по старому розкладу з вами попрацюємо. Не веду, на гэтым чисто у нас так ты не выйдзеце яшчэ на наступным. У любым выпадку я вас папярэджу, гэта можна будзе пачытаць у маім тэлеграм-канале, калі што нагадваю, Каціна хатка. На жаль, я не заўсёды паспяваю напісаць у дэскрыпцыі до відэо, таму што я вельмі рана ставлю на запампоўку відэо і бягу на працу. Таму не ўсё паспяваю зрабіць. Сёння у нас таксама, думаю, не вельмі вялікая серыя выйдзе, таму што яшчэ трэба будзе па справам пабегаць па працы, таму можа на гадзінку нашыя прыгоды будуць, але я спадзяюся, у нас тут будзе ўсяго цікава. Дарэчы, як я абяцала, мы тэстуем з вами налады нашай графікі. Па-першае, у меня зноў паабнаўляліся і ўсе відэакарткі, ўсё там на камп'ютары, усе гэтыя драйвера, карацей, і сам камп'ютар яшчэ таксама. А сёння я паставіла якраз такі графіку праз як нейкую дэфолтную, я не памятаю, як яна называецца, якую прапануе гульня. Тут у асноўным налады павінна быць эпічныя і высокія сярэднія, усякія там дэталькі. Паглядзім. Будзе ці добра, бо яго там ведае. Дарэчы, я апошняя серыя Судадзея і прыстанку зла урэндэрыла у больш лепшай якасці, як дагэтуль. Падкажыце, калі ласка, стала неяк лепей? Просто, па-першае, больше стала выбару у плане таго, што у якой якасці глядзець. Не толькі там 360 ці 720 і 1080, але там і іншы. Вось там 4К, тыпу які там 4К. Але ўсё ж такі. Ось. Ці заўважна гэта неяк па карцінцы? Бо, зноў жа, яно, вядома, рэндэрыцца даўжэй, але прынамсі ўсё, як мае быць, каб мы былі саліднымі. Так. Ага, вось, я забылася. Нам трэба тут разабрацца з голевам. Мы прыйшлі да мясцовага равіна. Ага, нам сюды. А сюды мы... Я бы сюды схадзіла. Ды ладно. Пагаварым з нашым равінам. Так, пайшлі сюды офіс. Так, мы шукаем, хто наслаў на нашу сям'ю. Ён ужо туды дайшоў. Наслаў на нашу сям'ю голема, ён па нашай крыві ідзе. О, кружэлка! Цікава, я не ведаю гэтай кампазіцыі, ні кампазітара. А вось і пра голема паперачку знайшлі. Ха-ха-ха. Так. Некі у нас тут таксама ёсць маг. Быў, будзем казаць. Так, больш у нас тут нічога няма? Так, кружэлка скончылася, але у нас ёсць поінт наше развіцця. Давайте. Так. Ага. Тут у нас уже ўсё ёсць. Мы вось тут вырашаем, што нам трэба. Запаволіць. Гэта... Вось гэта мне цікава. Вось гэта, дарэчы, таксама карысная рэч. Можа, возьмем. Бо ў гэтых разумнікаў столькі гэтых сяго. Так, гэта у нас
Выбачаюся, гэта як штучка называецца? Пакажы, калі ласка. Слабы розум. Добра. Дзе ты? Вот, слабы розум. На што мы можам замяніць? Suffering. Suffering. Давайте гэта прыбярэм. Хай будзе гэта. Ну, я не ведаю. Лепей будзе, не лепей. Паглядзім яшчэ з вами. Так. І, дарэчы, таксама падкажыце мне, калі ласка, ці вось гэтыя налады якасці гульні штосьці мяняюць, не мяняюць? Ну, вось мне, дарэчы, дабіваюць гэта што з валасамі тут усё і з футрам. На жаль, гэта не касцюм, мы перапрануцца не можам. А было б весело. Так, у нас засталася одна кружэлка, у нас тут модныя часопісы. Ага, і краявіды засталіся. Колькі краявідаў, колькі часопісаў. А кружэлачка апошняя. Ну, ось яна зараз бачу, што трошкі, бачыце, падтармажвае. Падгружаецца. Ну, да ладно, паглядзім. Зноў жа, тут яшчэ гэты ОБС. Не любяць мої гульні ОБС. Поразмовляем. Słucham, mów, jaki problem sprowadził cię tu. Ну да, давайте. Rabin Sofer nałożył klątwę na mojego ojca. Niestety jej skutki zaczęły dotykać również jego dzieci. Klątwa to poważne oskarżenie, wiesz. Ciężko mi uwierzyć, że Sofer zrobiłby coś takiego. Może mi Rabi coś powiedzieć o golemach? Synu Stanisława, golemy to sprawa kabały, a tobie nie wolno jej studiować. To pułapka dla duszy. Są podania o tym, jak powoływano golemy z zemsty lub w dobrej wierze, dla ochrony. Ale wszystkie raczej kończą się źle. I twierdzisz, że niby Sofer miał nasłać go... Nie wiem, Rabi. Zostały tu może jakieś rzeczy starego rabina? Mogę się im przyjrzeć? Tak, proszę. Są tu jego wszystkie księgi. Raczej nic nie wyrzucałem. Czy jeszcze w czymś mogę ci pomóc? Так, зноў жа, мы пакуль нічога не будзем з вами пытаць, таму што, бачыце, у нас няма. Нам трэба штосьці Pójdę już. Będę się za ciebie modlił. Дзякуй вялікі. Я спадзяюся, мы яшчэ можам з ім будзем паразмаўляць. Так. Таму даваць... Колькі у нас тут блішчыць. Та-та-та-та-та. Штосьці знайшлі. Штосьці падазронае. Mordechai Hayat. Coś takiego. Ага, а вось мы і знайшлі, што нам трэба. Так, Станіслав і Мордекай. Та-та-та-та-та-та. Ага, у нас ёсць доказы, што ўсё ж такі... Дзякуй, татка. Ага. Яшчэ у нас тут штосьці ёсць. Выбачайце, што я тут не перакладаю ўсё, што я чытаю, бо гэта, сапраўды вельмі шмат зойме часу. Таму прасцей, калі я проста буду даваць вам самім час пачытаць, вы заўсёды можете на паузу паставіць, калі цікава. Ось. Rabi? Słucham? Опа! Так, давайте про папярэдняга равіна запытаем. Może mi Rabi powiedzieć coś o Soferze?
Był sprawiedliwy, ale też trudny i bardzo zasadniczy. Jak to miasto. Zamieszki, prowokacje, pogromy, przeludnienie. A jeśli to on nałożył klątwę, musiał być potężnym taumaturgiem i kabalistą. Ну, то бок, мы разумеем, што калі Софер гэта і зрабіў, то ён таксама гэта зрабіў не ад добрага жыцця. Так, пашлі. To może далей. przywołać golema. Zazwyczaj decyduje potrzeba. Rabin kabalista powołuje golema sam, ale mogą go także ubłagać inni Żydzi. W podaniach golem to straszna kara i narzędzie wymierzania boskiej sprawiedliwości. Ale według mnie to obraza Boga, a zemsta to żadna sprawiedliwość. Jak można powstrzymać? Aby powołać go do życia, zapisywano w glinie, z której powstawał litery układające się w słowo emet, prawda. Próbując go powstrzymać, bohaterowie tych powiastek zmazywali z glinianego ciała. Met, które zostawało, oznacza śmierć. Ale nie wiem, ile w tym prawdy. Ну, на самай рэчы, так, калі пачытаць розныя паданні наконт големаў, то мы заўсёды забачым вось гэта, што унутры голема ёсць або нейкая цыдулка, або ось гліняная таблічка, дзе ўсё гэта будзе напісана. І так, што або, вось як тут сказана, літарку трэба прыбраць адну, або проста там разбіць, парваць, ну, в залежнасці той, што ляжыць унутры у голема, такое яно ёсць. Дарэчы, я калі была пра големаў, я казала, што ў Тэры Пратчэта вось гэта ногі з гліны. Гэта самая справе там големы па сутнасці як з роботамі, то бок ці можа робот стаць, ну, асазнаваць сам сябе. І па сутнасці там вось тое самае адбываецца з големамі, што яны у іх ёсць свая асоба. І там стаіць пытанне пра то, якраз такі ці сапраўды яны проста такія машыны на ножках, ці яны ўсё ж такі істоты, жывыя істоты. І там было такое, што големы нават намагаліся адпомсціць іншым людзям, яны стварылі свайго голема. Даволі жудаснага гэта ўсё вось пакутвалі, але таксама яны нават у іх была канцэпцыя самазабойства, што ёсць у пытанні да роботаў. Яны свае вось гэтыя таблічкі, яны самі знішчалі. Ось, так што... Mógłby mi rabi pomóc zrozumieć coś z kabały? Nie. I na tym skończmy jej temat. Boję się o twoją duszę. Obawiam się, że tutaj nic więcej już nie znajdę. Тихо. Dziękuję, rabi. Куди? Якое дзянькуе? Вічек, гэта я тут вырашаю, дзянькуе ці не? Rabi? Słucham? Во. Mordechaj Hayat. Rabi zna może to nazwisko? Ma jedną z pralni tu na Mirowie, ale przyznam, że do mnie raczej nie zachodzi. Może w innych kwestiach będę mógł bardziej pomóc. Znalazłem receptę starego rabina. Czy coś mu dolegało? Miał problemy z sercem. Nawet jakieś specjalne leki sprowadzał mu miejscowy aptekarz. Jak się nazywał ten aptekarz? Abraham Chorowic. Ale jego apteka stoi teraz pusta. Niech zgadnę. Nie żyje? Niestety. Jedni mówią, że w sprawę byli zamieszani socjaliści, inni, że ponoć sama ochrana. Mówmy dalej, jeśli tylko potrzebujesz. Ну то все. Pójdę już. Będę się za ciebie modlił. Неяк усё падазрона, усе нашыя сведкі кудысьці знікаюць. Та-та-та-та-та. Так, гэта на выхад. Ну, гэта ў любым выпадку. І яшчэ мы можам аптэчку шукаць. Цікава, цікава, цікава. А мы пойдзем у подпал? Я хачу паглядзець, што там за чароўны подпал. Што там такое адбываецца, што мясцовыя баяцца туды хадзіць? Я хочу туды пайсці. Можа там некі... Що? Не, я жанчына ўпартая. Я сюды, калі можна, зайду
І коли там ёсць нейкая пачварка, я з ёй пазнаёмся. Ой, я вибачаюсь. Угу. Наші чаліки тут стоять. А нічого тут нема? Ой. Та ви що? Та ви що? Серйозно? Ну так не цікаво. Я думала, тут такий чаровний подпол. Які такі штуки тут. А, тут може і чаровний подпол, але у нас немає ключика. Я зрозуміла. Так, з мужичками ми порозмовляти не можемо. А гэтыя двері так само. Магчыма, нам сюди яшчэ рано. Ну ладно, але локація адкрыта, гэта ўжо добра. Так, ну тады нам засталося ісці туди. Ну я яшчэ хочу до фармацевта ў першую чаргу сходить. Ну тоже помолиться можу. Чогосьці пачакаць. Чого? Та фіглі. Zaczekajmy. Ej. O! Nie mogę przestać myśleć o losie Swietłany. Myślisz, że ona... Tak, pewnie masz rację. Czekajmy do... Zabijmy więc nieco czasu. Чисто рандомно натикала, мені просто цікаво було механіку поглядіти. Думаю, щось це тут буде. Але, ну хай його. Може, ночі треба було дочекатися. Мені Аригана підказувала, що треба там для некоторых этих самых сайт-квестів. Але... Так, гэта дядька ведаем. Во, гэта наш равін, якого ми сустрэлі. А гэта папярэдні. Бачыце, мы яго не ведаем, таму у нас вось ён такі спіной да нас стаіць. Цікава. Хто тут у нас? А, кабала. О, прыгожа намалявалі. Так, бяжым туды. Ага. Куди, сюди, туди, сюди, туди, сюди. Пупчу. Нам до припинку? Всім ми так. Давайте глянемо на мапі. А куди нам істи? Ми тут, а? Барбер. Ми тут, подається, і тут були, а може ні? Ой. Ну, вибачайце, я усе гэтыя дадатковыя квесты уже сама пабегаю, калі сама буду перагульваць гэтую гулю. А у нас уже, ну як ёў будзе. Разюк? Что? Что тут? Что тут? Тут щось ёсць, я бачу. Witaj, słodka tajemnico. О! Не ведаю, який секретик ми тут відкрили. Але і тут є некий секретик. Музика. Бачу. Некий ліс знайшли. О, жанчинка у кветках, прикольно. Нешта вона там поментить. Так, на усілякий випадок проверу гэта. А я одну... А, я не... А що той бок? А ти мені пропонуєш поїхати... Що ти мені пропонуєш? Coś mi tu nie pasuje. А, мне не хапає. Та я ще й російським солдатом зв'язана. Ніяк не цікаво. О, що ти ще знайшла? Боже, нова локація, гэта так? Ага, рабовник некий.
Та-та-та-та-та. А, гэта мы зноў на наш кірмаш вярнуліся. Так, тут дзесьці я хочу праверыць гэтыя кропкі. Што яна ў меня падфрызовая? Я, дарэчы, тут па-за кадрам усялякае зменьваю па якасці. Ну, не ведаю, не ведаю. О, мы новый малюночек знайшлі. Садавіна і гародніна. Так. Что не так с водичкой? У, жанчынка по-нямецку казала, падаецца. Джин. Interesujące. Moja złodziejka z pewnością tu była. A może to dżin mnie zwiódł? Блин, а я могу захватиться? Dość tego. Pokaż się. Witaj u wodopoju, wędrowcze. Okaż należyty szacunek. Ну, wiadomo, Dzień powitańcie. dobry. Mam na imię Wiktor. Zwą mnie Ali, a to jest moja studnia. Czerpałeś z niej? Да ні. Так, наколькі ми будемо тут? Пу-пу-пу-пу-пу. Chciałbym. Jest nieznośnie ciepło. А ти Pozwolę, jeśli wyznasz, co tu robisz. Окей. Szukałem tu kogoś, ale nie znalazłem. W zenicie na pustyni nie trudno zgubić drogę. Podążam tropem pewnej złodziejki, ale do tej pory mi umyka. Wiem, że tędy przechodziła. Nieuchwytna, jak pustynne duchy. Wiele się pomyliłeś. Widziałeś ją? Nie tylko widziałem, ale i ją znam. A ponieważ okazałeś mi szacunek przy wodopoju, powiem ci, gdzie ją znaleźć. Idź na południe i odszukaj tam praczki przy pracy. Twoja złodziejka mieszka wśród nich. Twoja oaza jest w zasięgu ręki. Добре, я не даведалася про Джина, але... Бачыце, ветлівасць, яна заўсёды прыносіць добрыя дывідэнды. Яна вам нічога Mówię do ciebie. не каштуе? Co? Pytałem, czego się tak wgapiasz w tę pompę? Да задумаўся. Widziałeś człowieka przy wodopoju? Przy pompie to bez przerwy ktoś się kręci. Co w tym niby dziwnego? Znasz Alego? A bo to mało tu na żydowskich kwaterach Alich? Znam z 5. Bez urazy, ale wyglądasz i brzmisz, jakbyś miał kuku na muniu. Lepiej idź już w swoją stronę. Добра, добра. Але як пацешна гэта гучыць. Ой, паправлю наушнічкі. Так, мы, ага, бачылі нейкую з'яву. Цікава. Вельмі цікава. Так, а дзесьці тут яшчэ ёсць праглядзець. Зараз я тут пабягуся. Ну добра, потым калі яшчэ вернемся сюды. А, ты там крукаеш. Не падалося, падалося. А дзесьці тут яшчэ можна штосьці глянуць. Мапа, дапамажы нам. Угу, я ў тым накірунку бягу.
вось. Якраз таки каля нашай аптэкі. Так. Ну, пойдзеце. Так, старая аптэка. Тут усялякага багата. Что яшчэ? Там яшчэ штосьці. Все так подозровано. Ага, вось што выходзіць. Мардакай абвінавачваў нашага Станіслава ў узнікненні Абрахама Харавіца, але ён не ведаў усей праўды, што якраз такі Хоравіц, гэта якраз такі ён быў уцягнуты ў справы паміж сацыялістамі і ахранай. І якраз такі так, гэта ўсё прыйшло да не вельмі прыемнага канца. І выходзіць, што Станіслав гэта ўсё ж такі пасудзейнічаў гэтаму, наколькі я разумею, але ён рабіў гэта для нешта, для большага чагосьці добрага, я не зусім разумела. То бок нібы і замешаны Станіслав, але нібы ў яго былі добрыя прычыны на гэта. Дзіўна, можа гэта ён рабіў. Не ведаю. Не хочу тут никого. Тут справа цяжкая, давайте так. Мне не хочется быць на баку кагосьці з іх, таму што, зноў жа, я сучасны чалавек, і гэта гісторыя іншай краіны, таму неяк мне судзіць, не мне судзіць, скажем так. Вось што я хочу. Ну, да Барбера мне пакуль не трэба. Мне падабаецца, як выглядае вічак. Ну, то яшчэ меня прыгажун, канешне. Да, мамкі з таткай яго няма, таму мой прыгажун. Ось, пашлі змардыхаем таго хата. Дарэчы, глянем. Нам сюды, а гэта сюды таксама? Всё сюды цягне нас. Так, мультик не показывает, як у прошлый раз. Значит, будем с Мордекаем размовлять. Я могу сюда лезть? Ну, пошли, будем размовлять. Питонки, дядька. Potrzebuje pan czegoś jeszcze? Ага. Porozmawiajmy na temat pańskiej relacji z moim ojcem. Napiętej relacji. Panie Szulski, powtórzę. Nie kłóciliśmy się ze Stanisławem. Хлусишь? Kłamca. Po fotografii z ojcem wciąż błąka się twój gniew. Przede mną ciężko będzie ci coś ukryć. Nie zwykłem źle mówić o zmarłych, panie Szulski. Zwłaszcza ich rodzinie. Poróżniły nas stare zadry. Nie wszystkie plamy da się łatwo wywabić. Zwłaszcza te na honorze. A da się w nich znaleźć powód do zemsty? Motyw? Nie umiem przywoływać golemów, jeśli do tego pan zmierza. Ale wiesz, że istnieje taka możliwość. To wszystko? Muszę wrócić do pracy. Ну, будем так. Wiem o aptekarzu. Niby co takiego? To przez Abrahama Chorowica to wszystko, prawda? Stracił życie i odczuła to cała gmina. Ty, zdaje się, najmocniej. Nie wiem tylko, dlaczego Chorowic był dla ciebie tak ważny. Вичек. Wspólnota. Czyli coś, czego wy, Szulscy, nigdy nie poznaliście. We wspólnocie nie ma ważnych i ważniejszych. Dbamy równo o wszystkich. Kara zadana ojcu jest adekwatna do czynu i jego pochodzenia. Gniew Żydów. Śmierć za śmierć. Warto było? Tępe narzędzie, jakim jest golem, zabija i zadaje krzywdy wszystkim w zasięgu. O czym ty w ogóle gadasz?
Ojciec i Sofer znali się latami. Ojciec wiedział, że rabin może zostać zmuszony do nasłania golema, jeśli Chorowic zginie. Obaj podjęli to ryzyko. Sofer nie mógł zdradzić, że zna Stanisława. Wiedział też, że Chorowic musi zniknąć, bo był zagrożeniem dla zbyt wielu. Dla kogo? To nieistotne. Nie masz z tym nic wspólnego, Mordechaju. Podobnie jak ja z czynami mojego ojca. Nie łączy mnie z nim nic oprócz krwi. Czego ty ode mnie chcesz? Pozbyć się golema. Powiedz mi coś, cokolwiek, co zbliży mnie do rozwiązania. Zamiast mówić, pokażę. Блін, я що, знов пропустила всі Gdzie? версії відказу? А. Zaułek, gdzie da mi po łbie jakiś twój frajnd? Do synagogi. Idzie pan czy nie? Мене ж то потім у подпол. Tak, chodźmy. Zajdziemy jeszcze po Feldmana. Też powinien to zobaczyć. Подпал. Я вже... Короче, є така приказка, чим розумніше жінчина, тим простіше у її забави. Ну, так, короче, я ось так. Мені пасти в підвал страшно, але ну треба, люблю. Здорово, мужички. А, пошли. Подпал. Я кажу под, ви кажете пал. Под. Я сподіваюся, що у коментарях буде пал. Інакше ми з вами порозмовляємо уже зовсім іншими інтонаціями. Ви мене зрозуміли? Во, я не начинили нам гэты двери. А ніхто не хоче зі мною порозмовляти, ні? Ні. Сказали б слово добре. Глядите, я могу колеих бить. Глядите, як він потішно бігає. Ага. Мужики, якої лухти ви тут наробили. Голум. Тепер зрозуміло, чому синагога розвалюється. Ага. Ой, я розумничка. Угу, і гліна. До речі, я тут провожу некоторые эксперименты в плане мастацтва, потому что для меня маляванне все было в моё жыццё. Я навучалася у эстэт-гімназіі, у меня быў мастацкі клас, я хадзіла ў дадатковую яшчэ мастацкую школу, я займалася пры каледжы мастацкім, хоць тады ўжо навучалася ў універсітэце. І большая частка мастацтва для меня гэта быў як эскапізм, бо не лады ў сям'і, не лады ў галаве. І зараз, калі я разбіраюся са сваёй галавой, у меня ёсць лекі, спецыялісты, такога уже эскапізму ён не патрэбен. Я ўсё яшчэ, конечно, хачу ўсяго дрэнга пазбягаць у сваім жыцці, але, ну, ты разумееш, што не трэба. Трэба разабрацца спачатку. І зараз я намагаюся зразумець, ці патрэбна мне мастацтва, ну, ці штосьці, вось, калі не маю гэтага жадання збегчы ў іншы свет. І таму я зараз спробую розныя віды мастацтва, потому што калі ты навучаешся, там цябе навучаюць шмат чаго. А я доўгі час была на чымсьці адным зафіксаваная. І вось я зараз купіла сабе рознай гліны якраз такі, хачу маленькія нейкія там, я не знаю, бралкі ці яшчэ штосьці паспрабаваць зрабіць. Вось. Мне падаецца, я, можа, зраблю іншы тэлеграм-канал у плане того, што я мастацтвам займаюсь, таму што, ну, у твітары я вядома, можна і глэйс выкарыстоўваць, каб шлыханы маск для шыі не браў калі браў маі працы, чтоб гэтая шыі пердоліла толькі так. Але хочацца нейкае бяспечнае месца, і я заўважыла, што вось такія вялікія соцсеткі мяне зараз
дрэнчыць мяне ад іх. Нават той же твиттер я магу там штосьці забегчы пакрычаць там раз на тыдзень у найлепшым выпадку, але не, мне ад яго цяжка, мне ад яго праціўна. Блюска меня неяк не зачапіў і яго дамен беларускі грэйская таксама. Мастадонт, ну мастадонт такі, ведаеце, квадратны ўсё яшчэ, not that smooth, як той же твиттер, а усялякія кара мне падабаецца, але там, ну, галерэі, гэтыя сайты галерэі мне таксама не вельмі падабаюцца. А штосьці дзесьці у гэты тэлеграм-канал засараць мне не хочацца. Все ж таки ён прагульні. Так, там ёсць невялічкія малюначкі яшчэ будуць, але яны наконт того гульняў, якія мы праходзім разам з вамі і вось. Таму... А тут штосьці глобальна, асобнае. Таму не ведаю. Ну, на всялякі выпадак таксама напішыце, можа вам будзе цікава, зноў жа, развіццё беларускага мастацтва. Выбачайце, дуркую трошки. Nic dziwnego, że dach dziurawy, jak fundamenty się sypią. Piękna metafora, panie. Ale w tym, co tu zaszło, nie było Boga. Prawda? Pan Szulski życzył sobie wiedzieć, skąd pochodzi jego klątwa. Tutaj przybrała swoją formę. Gdybym... Teraz to widzę inaczej, ale wtedy w rozmowie z Soferem zemsta i sprawiedliwość to było jak jedno. Zemsta to żadna sprawiedliwość. Zawsze jest dyktowana gniewem. W gniewie łatwo o pomyłki. Ale że Sofer na to przystał? On przywołał golema. Co pan jeszcze chce wiedzieć? Ды ўсё? To miejsce niczego więcej mi nie powie. A czego się pan dowiedział? Wyrwa, której nie sposób zignorować, to nowe drzwi, które golem wybił, kiedy powołano go do życia. I nikt nic nie widział. Jak to możliwe? To jest pańskie zmartwienie, rabbi? Z tej gliny ulepiono skorupę, którą Sofer natchnął salutorem. Per kazał nanieść gliny, lepkiej i zimnej. Nie zliczę, ile tych wiader było. Lepiłem kolosa godzinami, aż straciłem czucie w dłoniach. Czułem, jak glina przyjmuje mój gniew, jak pod jego wpływem sama układa się w kształt. Godzinami? To musiało być potwornie wyczerpujące. Ty jemu Czym spoczywasz? jest kilka godzin w obliczu klątwy trwającej pokolenia? Я не ведаю. Фельдман мне падабаецца, я не магу. Усё ж кажу, голас яго падаецца вельмі знаёмы. Але каму ён належыць? To są resztki materiału, na którym Sofer coś zapisał, chyba po hebrajsku. To może być jakaś modlitwa, inkantacja, nawet zaklęcie. Zbyt mało tego zostało, żeby coś odczytać. To wszystko, ale wcale nie jestem bliżej jakiegokolwiek rozwiązania. Potrzebny mi ktoś taki jak Sofer. Taumaturg i kabalista? Znacie jakiegoś rabi? Na myśl przychodzi mi tylko jedno nazwisko, ale... Ariel Rofe, łajdak, mściwa szuja i bezbożnik. Mocne słowa w twoich ustach. Прыгажу Oczywiście. мой! Poznaliście się? Мой прыгажу! Cóż, znam go na tyle, żeby podejrzewać, że może nie chcieć mi pomóc. Ale go poszukam. Szulscy, jak widać, zwykli łatwo popadać w konflikty z Żydami. Daj już spokój. Chciałbym poznać jeszcze odpowiedź na jedno pytanie, panie Szulski. Stojąc tu, gdzie teraz, co pan sądzi o odpowiedzialności pańskiego ojca za to wszystko? Ага, то бок ты хочаш сказаць, што ва ўсім вінаваты Станіслав. Станіслав, канешне, нарабіў лухты ў гэтым жыцці, але, ну, бачыце, тут...
Ну, карацей, калі ён разумеў, што Хоравіц небяспечны, калі нават папярэдні Софер Равін разумеў, што Хоравіц небяспечны, то выходзіць, што Станіслав усю віну, усю правіну взяў на сябе. Ён так, каб не ўмешвалася, да, супольнасць, бо нам Бардакай сказаў, што супольнасць гэта адзінства, так, яны адзіныя. І гэта бы ўсё паўплывала на ўсю супольнасць. Магчыма, справа Хоравіца бы раздзяліла бы гэтых людзей, чаго, ну, што дрэнна. Таму чалавек збоку, як Станіслав, які не суадносіцца да гэтай супольнасці, ён будзе якраз такі, яго рашэнне будзе найлепшым выхадам. Ой, выбачайце, якая, калі нервуюся, якая. Таму якраз такі так, то, што ён умяншаўся, гэта было самы правільны варыянт. Самы найлепшы варыянт. Ён не добры. Ён усе яшчэ вельмі такі папердолены, але ўсё, што, ну, як было. Ну, зноў жа, я не хачу. В любым выпадку я бы не хацела tak адказваць, таму... Od lat nie miałem swojego miejsca w życiu mojego ojca. Przyznaję, z wzajemnością zresztą, ale nie chcę go oceniać. Długi zawsze muszą być spłacone. Ja тут пры Ja чым? wyrównuję swoje rachunki. Dobrze, na nas już chyba pora. To miejsce tylko krew kotłuje. Odprowadźmy pana Szulskiego, a jutro zajdź do mnie. Napijemy się czaju i wyjaśnimy kilka kwestii. Panie Szulski, chciałbym, aby to było nasze pożegnanie. Z serca mówię panu, że gniew i duma to źli doradcy. Wiem coś o tym. Ale dla mnie jest już za późno. Pan jeszcze może ocalić siebie. Będę o panu myślał. Możemy? Chodźmy stąd. Блин. Ладно, пошли разом, так пошли разом. Дискотека! На усілякі випадок, що ми зробимо? Правильно, заховаємося. Ці мало ли? Машинка спите? Так, ага. Мне маленький спойлер тут Орегана дала. Так, тут у меня не хапае яшчэ чагосьці. Што? Нам прыйдзецца рабіць выбар, дзе ў нас будуць замешаны Рыель і будзе замешана Лігія. Адразу скажу, як бы мне не падабаўся Рыель, калі мне трэба будзе ахвяраваць яго ці Лігію, я выберу яго. Я сваю прыгаджунечку нікому не дам. Не, просто, ну, по маёй логіцы, як я разумею гэтую гульню, гэты сюжэт Лігія тут падаецца, зноў жа, можа, там нейкі твіст будзе, але Лігія падаецца адзіная, якая ўвесь час гэта ўсяго лухты ў яе сям'і пакутвае, за ўсё адказвае, бо, зноў жа, ей, хоць яны з Вічыкам блізняткі, так, і калі твой брат такі як Вічык, то ўся адказнасць, ну, табе прыходзіцца быць адказным блізнюком. Ты хочаш, не хочаш, у цябе няма выбару. І вось ён там зваліў, з бацькай пасварыўся, там дзесьці там, шарыўся па іншым краінам. І яна ўсё вывозіла, яна працягвала справу бацькі сама, яна там яго падтрымлівала і, зноў жа, ох... Ну, слухайце, яна нацярпелася. І нават сам Вічык сказаў, што яму вельмі шкада, што цудзадзейка не Лігія, бо, як падаецца мне, і, да, ну, падаецца на думку гульні, з Лігіі выйшла бы цудзадзейка ў разы лепей, чым з Віціка. Ну, у плане, што яна прынамсі трымалася ў руках і была больш сістэматызаваная. І ў тыя тарапаты, як Вічык, яна бы не трапляла. Так, трошки. Куди нам? Чого? А чому у нас тут два шляхи? А я не туди доїхала? Зараз давайте поглядим. To tutaj, ale coś jest nie tak. Опа! Менты.
Ту-ту-ту. Козлов. Муншайнер? Гэта самагоншчык? Для мяне, дарэчы, ўсё яшчэ вельмі прикольна, што самагон па-ангельску муншайн, так, месяцовае святло, і гэта, ну, ты не самагоншчык, ты месяцовы свяцельшчык, ліхтаршчык. Ну, пойдзем попиздюнькаем. O tu, zaczął... Чого надо? Шоколада. Co to za skarby tam chowają, że takiej straży potrzeba? Brudną bieliznę jego ekscelencji. Co cię to obchodzi? Szukam mojego zaginionego przyjaciela. Chciałem sprawdzić, czy tu go nie ma. Jeśli tu był, to bym się tak chętnie nie powoływał na taką znajomość. A jak będę nalegał, to wezwiecie kolegów i spuścicie mi łomot? Da? Ко мне, собачьи сыны! Бить поляка! Ну, у меня нема... Кольки! Я у окулярах, я вас бачу докладно. Не двоится у меня в очах. Так, гульня. Бля, ну гэта з твого боку не прихожа. Ти б мені... Треба було з самогонщиками спочатку розмовляти. Так, хтось у мене буде робити пів. Так, гэта нам меня будзе нейкую лухту накидваць. Букавач, ты будешь робіць кусь. Ты зробіш хуткі кусь, ты накладеш на яго усілякую. Так. Гэта дрэнна. Гэта доўга. Але тут ёсць две стадыі. І іншых усіх так будзе так мало. Так, яны... Вось. Яны сабе будуць паспяшаць. Так, а што ў нас яшчэ ёсць? Ага. Па-па-па-пам-пам-па. Ну, это даже добре. А, давайте, поглядим. О, колькі мне знесуть зараз. Ага. Хуткасці накидали. Та-да-дан. Мы зробім вось гэта. Букавач уже свою справу зрабіў. Што меня там будзе піць? Вось гэтыя чалікі. 4. А, меня уже... Угу. Так, нам потрібен наш лелек. Велес. Уп'ю. Ой-ой-ой. О, лелек. Окей. Лелек, ти усю заразу... Ти усю заразу перекинеш ось сюди. Так, ти покутничай. Буду так пищать теперь. Помирай. Так, ты. Хто там перший буде? Ти будеш? А що між вами ніяка совість, мужчинки?
А, ти поранений. Ага. Так, ти просто у П'юра пойдеш. Добре. У П'юрчик. Що ти мені зробиш? Ну, такое собі. Більш довгі, але приємне. Давайте так. На тебя наклали. Кто будет? Ты будешь чаровать, так? И ты у меня застался, на тебя кинем Велеса. Я всілякого тут... Говна вам на роляці накидаю. Так, ну ні, Велес то, конечно, добре, але мені потрібен лелік. Угу. Не-не-не. Не. Так. Хай буде так. Угу. Ау. Неприємно, мужчинки. Так, ну ты ты отъедешь. Шо у меня? Цікаво, що технічно я на пасівках їх побила. А, 8 уншейнери прийшли. Так, треба було з ними порозмовляти, але вже да ладно. Можливо, вони би до нас приєдналися, але, бачите, я і сама справилася. Що я вам? Що я вам? О! Так, треба вже скончувати. О, тут шмат чого, але, на жаль, у мене немає часу. Я вибачаюся, тому сьогодні хай буде серія коротка, але вона буде. Так, все буде на місці. Тому давайте розвітатися. Я нагадую, що мене звуть Катерина, це канал Кот. Завсёды можете мне что завгодно записать. Я рада вашим коментарям, я рада вашим пропановам, я рада вашій критики. Заувага конструктивний. Ось. І я завсёды готова до комунікації. Ще почуємося, ще побачимося. Па-па!